сапраўды будзе пачатак для астравецкага шляху. 26 красавіка немцы, 26 траўня Заслаўя, 26 чэрвеня Радашковічы, 26 ліпеня Маладзечна, 26 жніўня Вілейка, 26 верасня Смаргонь, 26 кастрычніка Ашмяны, 26 лістапада Астравец. До таго часу, калі расійскія пастаўшчыкі збіраюцца завесці ядзернае паліва ў Астравец, пройдуць акцыі, мітынгі, пікеты, круглыя сталы і масавы збор подпісаў за спыненне будаўніцтва Астравецкай АЭС. Не АЭС у Беларусі! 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 Не АЭС!